Толькі за 5 дзён новага 2018 года магчымасцю наведаць абласны цэнтр і некаторыя аб'екты турыстычнай інфраструктуры у безвізавым варыянце ўжо скарысталіся больш за 50 чалавек з розных краін свету. Для супрацоўнікаў управлення па грамадзянстве і міграцыі управлення ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама работа з такімі турыстамі не новая. Па такім метадзе яны ўжо працавалі, калі пачаў дзейнічаць першы спрошаны рэжым пропуску праз пункт перароў у Белавежскай пушчы. Праўда, тады тэрмін знаходжання безвізавых турыстаў на нашай тэрыторыі складаў 3 дні. Цяпер ён падоўжыўся да 10. Да 6 павялічылася і колькасць пунктаў пропуску. Як працаваць у новых умовах, аб гэтым гаварылася на спецыяльнай нарадзе з удзелам міністра спорту і турызму Беларусі і супрацоўнікаў унутраных спраў. Это контроль за пребыванием иностранцев, которые въезжают сюда. В связи с этим только что состоялось совещание в облсполкоме. Это видеоконференция была, которую вел замминистра спорта и туризма. И мы оговорили все вопросы, которые, скажем так, касаются иностранных граждан. Но в первую очередь это информационный вопрос. То есть иностранец должен знать, что он может сюда въехать безвизово. Безвізавыя турысты пры сваіх вандроўках супрацоўнічаюць з турыстычнымі аператарамі на тэрыторыі вобласці. Яны і нясуць усю адказнасць за гэтых людзей увесь час іх знаходжання на тэрыторыі Беларусі. Але могуць узнікнуць і складаныя сітуацыі. Турыст захварэў, заехаў у невызначаны населены пункт, пратэрмінаваў дазволеныя 10 дзён безвізавага знаходжання. Што рабіць у такой сітуацыі і куды звяртацца? То есть он обращается в туристическую фирму, которая его приглашает. Туристическая фирма выдает ему соответствующую справку, и с этой справкой иностранный гражданин едет в свое диппредставительство того государства, гражданином которого он является. И там ему дают свидетельство на возвращение. После этого ему дается виза для выезда за границу, и он через любой пункт пропуска пересекает границу.